Сёння Гомель наведала рабочая дэлегацыя кітайскага горада Хуаянь. Яшчэ ў 1997 годзе ён стаў пабрацімам нашага абласнога цэнтра, але патэнцыял для актывізацыі супрацоўніцтва яшчэ застаецца вельмі значным. Па колькасці насельніцтва Хуаянь займае ў Кітаі 54-е месца. У ім пражывае больш як 1 600 000 чалавек. Гэта ўтрая больш насельніцтва Гомеля. Але такая розніца не ўплывае на жаданне бакоў рэалізоўваць сумесныя праекты. Зараз на Кітайскую народную рэспубліку прыпадае толькі 1% знешнегандлёвага абароту Гомеля. У Кітай накіроўваюцца камбайны, цукеркі і малочныя прадукты. Апрача эканомікі, сярод магчымых накірункаў супрацоўніцтва таксама ўзаемадзеянне ў гуманітарнай сферы. Адна з нашых школ падпісала дагавор о сотрудничестве са школай в горадзе Чэнду, которая тоже позволяет абменьвацца информации, изучать культуру и Китая, и, соответственно, китайцы изучают культуру Белоруссии. Угу. На уровне школ, на уровне детей. Да. На уровне школы. Поэтому можно и вот в Хуаяне тоже такие проекты реализовывать. Президентом нашей страны подписан специальный указ по сотрудничеству с Китайской Народной Республикой в разных отраслях. И вот в исполнении этого указа мы реализуем различные проекты, как в экономике, так и в социальной сфере.